танская амерыканская біяграфічная драма рэжысёра Біла Кондана, экранізацыя рамана Крыстафера Брэма, бацька Франкенштайна. Цэнтральны герой легендарны рэжысёр адзін са стваранікаў жанру фільм жаахаў у гукавым кіно Джеймс Уэйл. Ягоныя стужкі пра Франкенмштайна увайшлі ў гісторыю сусветнае кіно. Выканаўца ролі Джеймса Уэйла, выбітны брытанскі акцорЙен Маккелин, атрымаў за яе выкананне шэраг прэстыжных узнагародаў, а актор КалінРэдгрэт, выканаўца ролі пакаёўкі Ханны, была уганараваная залатым глёбусам за лепшую жаночую ролю другога пляну. Фільм атрымаў і найвышэйшую ўзнагароду амерыканскай кіноакадэміі Оскара за лепшы адаптаваны сцэнар. Сня мыйшлі ў кіно з кінааналітыкам, культуролегам, Масімам збановым. Масім, кажыце, наколькі запатрабаваны сёння жанр біяграфічнага фільма і наколькі ён цікавы сучаснаму гледачу? Мне падаецца што жанр біяграфічнага кіно заўсёды быў ёсць і будзе цікавым якому заўгодна глевачу як было мы так і сучаснаму марта згадаць хоць бы апошнія стужкі прысвечаныя з спадарру ваенссе альбо рок герой джми хендриккссу і тут як на мяне ёсць вельмі мя простае тлумачэнне бо заўсёды біяграфічнае кіно альбо баоппік як кажуць гэта сродак без э, крыўдна перажыць чужое жыццё, То бок чалавек можа прагадзіўшы гэтую стужку, зрабіцца звыш героем, рок зоркай палітычным дзеячом ці выбітным мысляром і пры гэтым заставацца тым, кім ён ёсць, то бок звычайным пасрэдным грамадзяніным амежаваным наборам магчымасцяў. Гэта вельмі цікава, але з другого боку, у цэнтры біяграфічнага э, фільма рэальная асоба, рэальныя падзеі, рэальны характар, ці э, застаецца месца для выдумкі фантазіі заўсёды застаецца і больш за тое менавіта на гэтай фантазіі, менавіта на гэтай гульні вобразаў і будуецца якая заўгодна творчасцю у тым ліку і кінатворчасць, справа ў тым што калі вы кажаце пра гістарычныя факты і гэтак далей добры яны ёсць і натуральна, кожны майстар, калі робіць баёекк ад іх аштурхоўваецца, але ж галоўна, што будзе потым і вось на паставе на глебе гэтых фактаў, заўсёды аўтарам надбудове эўную сістэму сваіх фантазіяў кожны байёпік гэта заўсёды апокограф і чым больш таленавіты аўтар тым больш не канкрэтным тым больш недакладным адбываецца вынік ягонай працы але ж фільм глядзяць людзі, якія ўжо башыні сваёй ведаюць біяграфію героя, яны хочуць параўноўваць як жа адбівацца рэжысёру адога патрабавального падзап... гледача трэба адбівацца, напэўна, не рэжыссеру гледачу, бо глядач чакае таго, што не можа быць, бо слухайце што мы ведаем пра гістарычных э, дзеячаў, што мы ведаем пра зорак шоубізу, што мы ведаем пра эбітных літаратараў, музыкаў і гэтак далей толькі тое што альбо яны паведамілі нам у сваіх творах альбо штосьці што ўбачылі с светкі і іх жыцця то бок гэта заўсёды сістэма рэакцыяў знешніх нападзей і больш за тое я скажу что нават тыя хто былі побач канкрэтнай гістарычнай асобай і нават сама гэта гістарычная асоба рэальнага памеру таго што робіцьальнага Па меру таго, што адбываецца ў вынікоўных дзеянняў не разумеюць і не здоле ніколі зразумець таму насамрэч, калі глядач спажывае байёпік, ён праектуе свае пажаданні, свае мары свае фантазіі на фантазіі рэжысссерера и калі гэта адбываецца синхронні он кажа о я так і думаю а калі не адбываецца кажа рэжысёр все зрабіў не так ўсё не праўда насамрэч сустракаюцца два розных няпраўды непрараўда аўтара і неправраўда гледача давайте да сённяшняго фільма багі пачвары гэта ёсць экранізацыя рамана бацька франкенштайна І фільм атрымаў Оскара за лепшы адаптаваны сцэнар.ія драматургічныя канструкцыі маглі так ураць амерыканскіх кінаакадэмікаў у гэтым фільме. Мне падаецца, што тут ёсць вельмі цікавая, вельмі далікатная гульня з гэтым вот археттэпічным вобразам пачвары Франкенштен. Менавіта франкештайна гэта творца пачвары, а пачвар гэта то, што яго атрымалася. І вось тут адбываецца вельмі цікавы такіманус. аднаго боку гэты фільм можна разглядаць як гісторыю пэўнага характару творцы. То бок сам рэжыссер, галоўны герой, ён фактычна атрымліваецца нібыта з гэтым самым бацькам творцай пачвары франкештайна, то бок ён вырабляе пэўны небяспечны прадукт з другого боку ён сам ёсць той самойй пачвары франкештайна то бок ахвяры пэўных жыццёвых трагічных абставінаў якія вырабілі з яго тое чым ён ёсць і ён сам часам пакутуе ад сваёй бы сваіх інтэнцыў а сваіх прыхільнасцяў а сваіх можа незвычайных нейкіх так, схільнасцяў і ім, намеру і гэтак далей і ёсць трэці момант штука ў тым што тут ёсць яшчэ гульня паміж галоўным героем героем бы другога пляну ягоным э, так мовіць са аўтарам ягонага апошняга праекту ягонага жыцця то бок э, рэжысер пыл і рэжыссер ужо сустракае на юнага абсалют прафаннага так такого хлопца на якога уплывае але і хлопец уплывае на яго таксама і вельмі цяжка сказаць хто тут франкерштайн а хто тут бы пачвара а я вынік ягоных высілкаў Вель складаная сістэма псіхалагічнага ўзаемадзеяння на розных узроўнях. я думаю менавіта гэта было вельмі цікава і абсалютна унікальнана. У дадзеным фільме і рэжыссер і франкенштейн гэта такая своеасаблівая гнастычная пара і вы хочаце сказаць, што творца заўсёды адказвае за тое, что ён зрабіў у сваім жыцці я бы сказал бы інакш я бы не хацеў чытаць гэтый фільмы так но проста як бы так палімічна догматычна неяк так павучальна мне падаецца что тут гісторыя трошшки іншая гісторыя пра тое что ёсць тое что мы марым абрычаіснасці тое як мы сабе неяк адбудовым жыццё у сваіх марах нейкіх фантазіях і гэтак далей а ёсць сапраўдная рэчаісснанасць умоўна кажучы жыццё фактаў і вось культура яна заўсёды над гэтым жыццем фактаў робіць пэўную надбудову робіць пэўную некую умоўную рэчаіснасць то што мы заем культуры гэта сістэма дамоваў сістэмы наших сноў сістэма наших кашмараў некіх так мрояў і гэтак далей і штука ў тым что аўтар нясе неадказнасць не за тое, што ён марыць за тое што ён броіць ён можа паштурхнуць да пэўнага канфлікту, а ён заўсёды да ёсць паміж жыццем фактаў простым прафанным жыццем і жыццем культурных нейкіх вобразаў і штука ў тым што гэтая сустрэча яна заўсёды да небяспечная, бо культура у пэўным сэнсе заўсёды да падманавае штодзённасць але штодзённасць робіць магчыма і культуру ад якой штурхоўчыся аўтар пачынае марыць а глядач пачынае гэтай мроі засвойваць трагедыя мастака гэта не трагедыя гэта тое што было заўсёды і заўсёды ёсць у гэтым пляне можна сказаць что якое заўгодна культурэнскае выказванне ёсць трагічным ну слухайтеце і жыццё чалавека кожнай асобы таксама ёсць трагічным я казаў бродскі памяты чым яно скончыцца заўсёды так заўсёды няма піенду і даэйшы і у стужцы яго таксама няма і як на мяне гэта магчыма найвышэйшая найбольш адэкватная рэакцыя на лёс творцы які ніколі не будзе стосоткова паспяховым які скажем так ніколі не будзе пераможцам бо творца франкештайну ён не ёсць пераможца і ён пэн -сэ, так у пэўным сэнсе ёсць ахвяры гэтай гісторыі але ж ці ёсць пераможца сама пачвара франкештайна таксама цікавагі і пачвары зліва Казаў ёрой, я казаў галовны герой яны усе тут разумейте і вось канфлікт бау и пачвараў ён адбываецца у нашем сэрце и он ад бываецца у нашим розу и больш за тое менавіта гэты канфлікт я лічу робіць человекаа чалавекам не гармонія не некаяе тоталье некое глобальное шчасье а наадварот не покой канфліктность не самонезадаволенасць жаданне зрабіць большее за тое чым ёсць гэта а любой творчасці і гэта праграма сапраўды таго, што э, дазваляе нам зразумець сябе як асобу, як чалавека, а не як чарговую пачвар Такім чынам Масім, ваша ацэнка гэта вельмі неадназначна фільма, які не так лёгка ўспрымаць і разумець. Я лічу, што гэты фільм наўраці можна лічыць безумоўнай падзеій, але гэта фільм, які ёсць правакатыўным які ёсць выклікам, якія ёсць вельмі сур'ёзным, я лічу шчырым зваротам да кожнага з нас паглядзець і адказаць сабе хто ты, бог ці пальшвар, ці і тое, і тое, а калі і тое тое, як гэтым двум бакамваей асобы дамовіцца не замінаць адзін аднаму адзі і раббітавае жыццё. сапраўды, калі не кіну падзеі, то, прынамсі, фактам існавання тых, хто повыыш сабой. Пра фільм « Багі пачвар мы размаўлялі сёння ў нашым кінаклюбе з кінааналітыкам, культуролегам, максімам жбановым, А зараз глядзім гэты няпросты і неадназначны фільм.